Нягледзячы на ўсе суботнікі з удзелам жыхароў, заклікі не смецяць, працягваюць з'яўляцца стыхійныя звалкі. А сярод смецця другасная сыравіна, якую варта нам усё ж такі навучыцца сартаваць. Несанкцыянаваныя звалкі – вялікая праблема не толькі гарадоў, але і сельскіх населеных пунктаў. Мы находимся вблизи очистных сооружений агрогородка «Городец». На данном месте 4 недели назад силами ЗАО СБ «Городец» и Городецкого сельского исполнительного комитета был наведен порядок. Аднак неўзабаве на прыбраным месцы зноў з'явілось бытавое смецце. Хто яго прывозіць? Адказ адназначны. Часцей за ўсё самі жыхары населеных пунктаў. Несознательные граждане, имея у себя в агрогородке «Городец» схему вывоза мусора по пятницам, постоянно приезжает машина, возможность выбрасывать его официально, скажем так, везут в лесополосы. Сярод гор смецця мы бачым і пластмасу, і шкло, і паперу, і шмат іншага. Але калі з розумам кожнаму жыхару падысці, то можна пачаць сартаваць смецце і, да прыкладу, здаваць яго. Дарэчы, ва ўсіх магазинах Шклоўскага раённага спажывецкага таварыства прымаюць другасныя матэрыялы. Да барацьбы за чысціню ў населеных пунктах і за іх межамі пастаянна заклікаюць жыхароў. Але ў Фашаўскім сельскім савеце не сталі чакаць, калі вяскоўцы пачнуць сартаваць смецце, а робяць гэта работнікі жилкомхоза прямо ў момант збору. Переоборудовали прицеп, дополнительно сделали емкость для сбора стекла, вешаем баул для сбора ПЭТ, бутылки из макулатуры, то есть бумаги. Собирается где-то в день по 60 килограмм, 70 стекла, и пэтки, соответственно, тоже довольно-таки много. Плюсы, конечно, есть, что у нас на полигоне, мы полигоном пользуемся только наш сельский совет, у нас на полигоне отсутствует торсырье. Потому что когда в груд свалишь сразу, уже ты оттуда так не выберешь. Поэтому это удобно, да? Это удобно, да. На месте сортировать? На месте, да. Это немного занимает времени, но результат виден. Паасобна сабраныя адходы – гэта не смецце, гэта другасная сыравіна, з якой можна атрымліваць патрэбныя тавары, скарачаючы пры гэтым нагрузку на навакольнае асяроддзе. Таму давайце аб'яднаемся і пачнем сартаваць смецце, каб вырашыць мноства экалагічных і фінансавых задач.